Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 23 жніўня. Сёння мы раскажам, як можна стаць удзельнікам юбілейнага мінскага міжнароднага кінафестывалю «Лістапад». Заглянем у адзін з найстарэйшых гатэляў Парыжа, што адкрыўся пасля рэстаўрацыі. Агучым цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3», звернем увагу на кінапрэм'еры тыдня і пагаворым пра беларускую стужку, што прэтэндуе на «Оскар». До 9 верасня адкрыты прыём заявак на ўдзел у юбілейным 25-м мінскім міжнародным кінафестывале «Лістапад», які пройдзе з 2 па 9 лістапада. Іх можна падаць у 6 конкурсных праграм: ігравога кіно, маладосць на маршы, дакументальнага кіно, нацыянальных кінашкол, фільмаў для дзіцячай і юнацкай аўдыторыі «Лістападзік» і нацыянальны конкурс. Да ўдзелу дапускаюцца поўнаметражныя карціны, створаныя за апошнія 1,5 года. Кароткаметражныя стужкі могуць браць удзел толькі ў нацыянальным конкурсе і конкурсе нацыянальных кінашкол. У музеі гісторыі беларускага кіно цягам жніўня паказваюць кінахіты мінулага сезона. Гэта падборка класічных фільмаў, якія выклікалі найбольшую цікавасць наведвальнікаў музея ў перыяд з мінулага верасня да чэрвеня гэтага года. Так, заўтра можна ўбачыць псіхалагічную драму «Персона» Інгмара Бергмана. Гэта адна з ключавых карцін у творчасці шведскага рэжысёра, якая адлюстроўвае перыяд трагічнага адчування нейкага разрыву паміж бачным і сапраўдным. Стужка адзначана прэміяй «Залатыя жукі» за лепшы фільм і жаночую ролю. І яшчэ адзін паказ у незвычайным месцы. Амерыканскі псіхалагічны трылер, зняты Дэвідам Лінчам па ўласным сцэнарыі «Малхоланд Драйв». Сёння можна бачыць ва ўнутраным дворыку музея майстэрні «Зайразгора» ў рамках праекта «Сінемаскоп». Сюррэалістычны фільм добра сустрэлі крытыкі, і ён прынёс Лінчу прыз за лепшую рэжысуру канскага кінафестывалю 2001 года, а таксама намінацыю на прэмію «Оскар» у гэтай жа катэгорыі. У галоўных ролях зняліся Наомі Уотс, Лаўра Хайранг і Джасцін Тэру. Пачатак паказа о 21 гадзіне. І яшчэ некалькі навін з кінасвету, а дакладней яшчэ некалькі навінак. Што выходзіць на вялікія экраны ўжо сёння, глядзім у наступным сюжэце. На вялікія экраны выходзіць амерыканскі трылер «Альфа». 20 тысяч гадоў таму свет быў больш варожым, поўным смяротных небяспечнасцяў. У цэнтры сюжэта юнак, які пасля няўдалага палявання апынаецца зусім адзін. Яму давядзецца зазірнуць у твар сваім страхам і знайсці дарогу дадому. Апошнім часам гледача рэдка балуюць гістарычнымі фільмамі, здымаць іх цяжка, а з акупнасцю часта бываюць праблемы. Гэта трэцяя значная праца ў кар'еры рэжысёра Альберта Хьюза, які робіць відавочную спробу не адстаць па атмасфернасці ад сваіх папярэдніх фільмаў. Адлюстраваць вобраз рэальнасці краманьёнцаў рэжысёр змог агідным натуралізмам і прыгажосцю дзікай прыроды некранутай чалавека. Не хвалюйся, ён далёка не адыдзе. Гэта трагікамічная гісторыя пра маладога музыку-алкаголіка Джона Калахана, які пасля адной з вечарын трапляе ў аўтамабільную аварыю і застаецца прыкаваным да інваліднага вазка, але знаходзіць у сабе моц пачаць усё з нуля. Нават будучы паралізаваным, ён жыве па поўнай. Самай вялікай нечаканасцю з'яўляецца не сама гісторыя пра перамогу над сабой, а яе рэжысёр Гас Ван Сент, бо для герояў ягоных карцін характэрны стан ізаляцыі ад традыцыйных каштоўнасцяў грамадства. Яшчэ больш дзіўным з'яўляецца тое, што стужка разлічана на шырокую аўдыторыю і нясе вялікі зарад пазітыву. Дарэчы, працу над фільмам рэжысёр пачынаў разам са сваім сябрам, тым самым Калаханам, і працягнуў самастойна ўжо пасля ягонай смерці. У прэзідэнцкай бібліятэцы Рэспублікі Беларусь да 4 верасня працуе выстава «Летапіс вайны» ў фільмах Міхаіла Пташука, арганізаваная ў рамках праекта «Літаратура ў мастацтве» і прымеркаваная да 75-годдзя з дня нараджэння савецкага беларускага кінарэжысёра, народнага артыста Беларусі Міхаіла Пташука. У яе экспазіцыі кадры са здымак кінастужак, маляўнічыя эскізы да фільмаў, рэжысёрскія сцэнарыі, альбомы з пробамі кінаакцёраў на галоўнай ролі, а таксама выданні мастацкіх твораў, кнігі з аўтографамі аўтараў, якія ляглі ў аснову фільмаў Міхаіла Пташука. 20 гадоў на сцэне і каля сотні песень, мноства ўзнагарод і перамог. Іскуя Балян выконвае творы на рускай, беларускай, армянскай, англійскай і французскай мовах. Таямніцу поспеху, а таксама жыццёвых сітуацый, у якіх калісьці апынулася артыстка, заўтра прапаную разгадаць Святлана Бароўская ў сваёй аўтарскай праграме «Выйсце ёсць» у 10 гадзін 20 хвілін на Беларусь-3. В любой ситуации есть выход. И первоочередное для любого состояния – это этот выход увидеть, найти, увидеть и открыть эту дверь.
На знакамітым анненскім кірмашы ў Зэльве заўтра адсвяткуюць 760-годдзе гарадскога пасёлка. Ганненскі кірмаш, а менавіта так па-беларуску называлі мясцовы кірмаш у 18 стагоддзі, калі Зэльва належала магнатам-сапегам, збіраў не менш за 5000 купцоў з усёй Еўропы. Яго адметнай рысай былі конскія таргі. На сёлетнім свяце, прысвечаным юбілею гарадскога пасёлка, пройдуць выступленні артыстаў беларускай эстрады, фестываль ежы і вулічных тэатраў, мастацкія архітэктурны пленэры, конкурсы і выставы пад адкрытым небам. Ці можна там будзе купіць рысака? Даведайцеся, калі наведаеце кірмаш. Пісьменнікі з 15 краін свету прыедуць у пачатку верасня на круглы стол у Іванаўскі раён да Дня беларускага пісьменства. Гэта прадстаўнікі Азербайджана, Казахстана, Кыргызстана, Латвіі, Літвы, Малдовы, ЗША, Польшчы, Расіі і Украіны. Круглы стол мастацкай літаратуры як шлях адзін да аднаго пройдзе ў вёсцы Варанцэвічы ў музеі Напалеона Орды. Упершыню сустрэча пісьменнікаў у такім фармаце прайшла ў верасні 2007 года. З таго часу яна ладзіцца штогод. Нагадаем, 25-й дзень беларускага пісьменства пройдзе ў Іванава 2 верасня і будзе прысвечаны тэме «Мая малая радзіма». Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Нядаўна ў Парыжы адкрыўся пасля рэстаўрацыі Le Grand Hotel. Гэта стала знамянальнай падзеяй для гараджан і гасцей французскай сталіцы. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Упершыню гатэль «Лютэцыя» у левабярэжнай частцы Парыжа адкрылі ў 1910 годзе. Яго наведвалі прадстаўнікі мастацтва і культуры, у тым ліку Эрнест Хемінгуэй. Падчас Другой сусветнай гатэль стаў штаб-кватэрай немцаў, а затым пасля вызвалення ў ім туліліся ўцекачы. 4 гады таму будынак зачынілі на рэканструкцыю. Паўторнае адкрыццё гатэля стала важнай падзеяй і для заможных падарожнікаў, і для турыстычнай індустрыі ў цэлым. Галоўна гэта размяшчэнне. Наш гатэль унікальны, ён знаходзіцца на левым беразе Сены, у той час як большасць вялікіх гатэляў на правым. Таксама важна тое, што гэта палац, і я б сказаў, што гэта вельмі парыжскі палац. На рэканструкцыю «Лютэцыі» выдаткавалі 200 мільёнаў еўра. Абноўлены гатэль прапануе пастаяльцам 184 звычайныя нумары, 47 люксаў, спа-салон, крыты басейн і джаз-бар. У горадзе ўжо ёсць шэраг элітных гатэляў. Управленне турызму абагульнена называе іх палацамі. Адкрыццё «Лютэцыя» можа стаць рашаючым фактарам у павелічэнні патока падарожнікаў. Нацыянальны драматычны тэатр імя Горкага заўтра запрашае на інтымную камедыю англійскага драматурга Ноуэла Кауарда у пастаноўцы Валянціны Яраньковай. Гэта п'еса, у якой час, калі адбываюцца падзеі, не мае ніякага значэння. Сюжэту наканаваная бессмяротнасць. Чалавек шукае сваю другую палавінку. Але ўтрымаць шчасце яшчэ цяжэй, чым адшукаць. Тут, як вядзецца, на паратунак прыходзіць яго вялікасць выпадак. Артысты сучаснага мастацкага тэатра заўтра пакажуць камедыю пра скнара паводле п'есы Жана Батыста Мальера. Праз 3,5 стагоддзі твор застаецца актуальным, высмейвае прагнасць, якая даходзіць да абсурду. У цэнтры ўвагі спектакля сям'я, будучыню якой бацька будуе на аснове матэрыяльных каштоўнасцяў, але сустракае непрыманне і супраціў дзяцей, сэрца якіх прагнуць кахання. Запал да назапашвання настолькі звязвае і паглынае чалавечыя пачуцці, што ў выніку галоўны герой становіцца скупы не толькі на грошы, але і на бацькоўскую ўвагу і клопат. Яго раздражняе любы водар, які не адпавядае яго ўласнаму адчуванню. У маршрутцы ён спрабуе адключыцца ад незмаўкальнага радыё. Ён не трывае навязлівага музычнага гучання навокал і прагне цішыні, таму што музыка ўвесь час гучыць у яго галаве. Герой чарговага выпуску камертона, кампазітар, лаўрэат дзяржаўнай прэміі, прафесар акадэміі музыкі Вячаслаў Кузняцоў. Глядзіце праграму заўтра ў 19 гадзін 25 хвілін на Беларусь 3. Музыка – это хорошо структурированный шум. Композитор делает из шума композицию. Выстава «Горад і людзі» ў аб'ектыве фотакамеры 20-го стагоддзя, прымеркаваная да тысячагоддзя Брэста, праходзіць у абласным краязнаўчым музеі. Экспазіцыя заснавана на сапраўдных матэрыялах у розных фондавых калекцый, фотадакументальныя, тэхнічных сродкаў і прыстасаванняў, рэчавыя, дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і прадметаў побыту. Асаблівае месца ў экспазіцыі займаюць паштоўкамі з відамі Брэст-Літоўска канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў, арыгінальныя фатаграфіі жыхароў горада, фотаапараты 1912
70-80-х гадоў і розныя прыстасаванні для вырабу фотаздымкаў. Некаторыя з іх экспануюцца ўпершыню. Музычны спектакль «Прывід оперы» прадставіць 17 кастрычніка на сцэне Палаца мастацтваў у Баўрыўску пецярбургская аперэта. Мюзікл быў створаны Эндрю Ллойдам Вэберам па матывах рамана французскага пісьменніка Гастона Леру. Гэта пастаноўка адна з самых папулярных ва ўсім свеце. Ёсць звесткі, што «Прывід оперы» ў розных рэжысёрскіх інтэрпрэтацыях паглядзелі больш за 150 мільёнаў чалавек. Самы славуты з іх, канешне ж, брадвейскі. Дакрануцца да чараўніцтва і здзейсніць падарожжа ў сусвет знакамітага чараўніка Гарры Поттера можна на выставе ў гасцёўні Уладзіслава Галубка. На ёй прадстаўлены разнастайныя экспанаты з прыватнай калекцыі, арт-работы беларускіх і замежных мастакоў, майстроў-прыхільнікаў Гарры Поттера і яго сяброў, жывапісы, скульптуры. Магія пачынаецца яшчэ пры ўваходзе ў залу. Кожны наведвальнік праходзіць размеркаванне пры дапамозе сартавальнага капелюша, зусім як вучань, які толькі што паступіў у школу чараўніцтва. Выстава працуе до 2 верасня. І яшчэ упершыню за 20 з лішнім гадоў Беларусь вылучае сваю карціну на «Оскар». Сусветная прэм'ера фільма Дар'і Жук «Крышталь» адбылася сёлета на кінафестывалі ў Карлавых Варах. Пасля стужка была паказаная на міжнародным кінафестывалі ў Адэсе, дзе атрымала гран-пры. Чым «Крышталь» працягнуў увагу замежных кінапрафесіяналаў і чаму яго варта глядзець, пра гэта і не толькі мы пагаварылі з кінааглядальнікам газеты «Культура» Дар'яй Амальковіч. Дар'я, вітаем вас! Зусім хутка выйдзе ў пракат фільм беларускага рэжысёра Дар'і Жук «Крышталь». Гэтая стужка нядаўна атрымала гран-пры Адэскага міжнароднага кінафестывалю. Я ведаю, што вам пашанцавала яе ўбачыць менавіта там. Якія вашы першыя ўражанні? Гэта быў пэўны кантэкст міжнароднага буйнога фестывалю і як наша кіно глядзелася ў гэтым кантэксце. І гэта сапраўды было вельмі добра, гэта было упэўнена, і вось у гэтай вялізнай зале ты сядзіш і глядзіш беларускае кіно, і зала ўзрываецца там апладысментамі, ці смеецца на пэўных момантах, гэта вельмі прыемна. Фільм уже прайшоў выпрабаванне міжнароднай публікі, і яна прыняла яго выдатна. Магу сказаць, што не ўсё утрымалася, але гэта смелае і яскравае кіно. І гэта кіно, якое ўлічвае гледача. Там ёсць сюжэт, там ёсць яскравая гераіня, там ёсць цепляючы вока антураж. І ўсё гэта разам, ведаеце, цікава глядзець. Нягледзячы на тое, што Дар'я пражыла 20 гадоў за мяжой, сваё першае вялікае кіно яна вырашыла здымаць у Беларусі і пра Беларусь. На вашу думку, чаму? Дар'я, як сама прызналася, што яна хацела зняць фільм пра Беларусь, таму што яна да канца сябе амерыканкай не адчувае. Яна ўсё ж такі тутэйшая. Ёсць рэчы, якія ты можаш распавесці менавіта. Ты як прадстаўнік пэўнай культуры, як чалавек, які ведае знутры, і здольны больш раскрыць гэта. Але пры гэтым я лічу, што фільм улічвае досвед Дар'і ў Нью-Йорку, і яна многія рэчы робіць адмыслова і для заходняга гледача. То есть гэта ўключнасць у міжнародны кантэкст яна адчуваецца. «Крышталь» Дар'я Жук назвала лістом да самой сябе ў мінулае. А на ваш погляд, ці атрымалася кіно яшчэ таму, што гісторыя, расказаная аўтарам, амаль асабістая? Дар'я прызналася, што гэта не яе аўтабіяграфічны фільм, а гэта гісторыя, спісаная з яе сяброўкі. І потым высветлілася, што гэта яшчэ адна сяброўка таксама трапляла ў падобную сітуацыю, калі ты ідзеш па амерыканскую візу, стаіш у чарзе, нават прыносіш нейкія падробныя дакументы. І высветлілася, што гэта блізка многім. У Дар'і гэта першы поўнаметражны дэбют, але былі карткаметражныя стужкі, і, дарэчы, адна з іх удзельнічала і атрымала дыплом на фестывалі «Лістапад». А чаму вы раіце глядзець «Крышталь», акрамя таго, канешне, што гэта сваё кіно? «Крышталь» трэба глядзець проста таму, каб быць у тэме, каб быць у трэндзе. І «Крышталь» трэба глядзець для таго, каб асэнсоўваць у тым ліку, што адбываецца зараз з намі. Цікавы фільм, пра які трэба думаць, які трэба асэнсоўваць, то «Крышталь» цалкам гэтаму адпавядае. Дар'я, дзякую вам і чакаем «Крышталь» у беларускім пракаце. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.